20 жніўня роўна 100 гадоў з дня смерці Івана Луцкевіча, аднаго з 3 бацькоў сучаснай беларускай нацыі. Гэта Вацлаў Івановскі, браты Іван і Антон Луцкевічы. Менавіта гэтыя 3 чалавекі заклалі ў 1903 годзе першую беларускую палітычную партыю, рэвалюцыйную грамаду. А народ ператвараецца ў нацыю тады, калі для абароны яго інтарэсаў узнікае група людзей, якая ставіць сабе палітычныя мэты. Іван Луцкевіч быў сапраўдным лідарам беларускага адраджэння пачатку 20-го стагоддзя. Ён нарадзіўся ў сям'і удзельніка паўстання Каліноўскага, займаўся нелегальнай дзейнасцю ў часе рэвалюцыі 1905 году, быў сузаснавальнікам першых беларускіх газет «Наша доля» і «Наша ніва», заснаваў Віленскую беларускую гімназію і першы беларускі навуковы музей, які пасля стаў называцца Віленскім беларускім музеем імя Івана Луцкевіча. Менавіта пра гэты музей Максім Богданович некалі захоплена напісаў: «Гэта ёсць фундамент нашага адраджэння, гэта і за 1000 гадоў будзе сведчыць пра нас». На жаль, пасля Другой сусветнай вайны улады савецкай Беларусі адмовіліся ад калекцыі музею на карысць Літвы. Браты Луцкевічы былі ініцыятарамі абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі 25 сакавіка 1918 году. Я заўсёды думаю пра Івана Луцкевіча, калі хаджу па Празе і гляджу на вуліцы, пляцы і паркі, якія носяць імёны Францішка Палацкага або Францішка Ладзіслава Рыгера. Палацкі і Рыгер заснавалі першую чэшскую палітычную партыю, нацыянальную, якую яшчэ называюць партыяй старачэхаў. У Празе гэтым дзеячам стаяць вялікія помнікі на вуліцах, пляцах і ў парках, якія носяць іх імёны. Яны пахаваныя на самых вядомых могілках сталіцы Чэхіі, вышаградскіх. Гэта чэшскі нацыянальны пантэон. А ў Менску летась у парку імя Янкі Купала ўстанавілі камень на месцы дому, дзе жылі браты Луцкевічы. Але зроблена гэта было на ініцыятыву сваякоў. І гэта ўсё. Я вельмі зайздрошчу чэхам і вельмі спадзяюся, што некалі мы ўсё ж станем больш падобныя да іх і, значыць, да саміх сябе. Мяне завуць Сергей Абламейка, вы глядзелі YouTube-канал «Свабода Прэмію». Не забудзьцеся падпісацца на нас, каб глядзець усе актуальныя каментары. Калі вам спадабалася гэтае відэа, стаўце лайкі.